вирви сердца с рук. Милость Твоя досягает небо, правда Твоя выше сур. Ты один и верный, Ты один и вечный, Ты один и волный славы. Ты один и славный, Ты один и Пан мой, Ты один и Бог мой, только Ты. Ты один и верный, Ты один и вечный, Ты один и волный славы. Ты один и славный, Ты один и Пан мой, Ты один и Бог мой, только Ты. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Пан з вами. Щиро кажучи, я їхав сьогодні до костьола і думав, що ніхто не прийде сюди. Там такий дождик йшов вельми солідний, но так добре, що сонце виглянуло, смілей стало. Дорогие браты и сестры, молюсь сегодня и прошу Бога Всемогутного за парафиян, а так само хочу взнести свои молитвы про заступництво отца Фабьяна. Сегодня 12 числа месяца, у этот день особливым чином мы узносим наши просьбы, молитвы про заступництво отца Фабьяна. Просим об выздоровлении для Илоны, просим интенции, просим так само про заступництво слуги Божьего отца Фабьяна, упокой и здоровья для дочки Татьяны. Просьба об становчем вирішенні справи для Віктора. Хочу помолитися особливим чином за людей, які хворі на тяжкі, невилічальні хвороби. Прошу для окунаю їх у серце збавці. Прошу заступництва отця Фабьяна за їх, щоб отримали потрібну ласку на здоров'я. Перепросим Бога за наши грехи, как мы с чистым сердцем могли изложить эту наисвятейшую ахвяру. Споведаюся Богу Всемогутному. И вам, браты и сестры, что сгрешили грехи, думкою, словом, вчинком и занепанием. Моя вина, великая вина, тому прошу наисвятейшую, за усюби Пану Марию, усіх анемов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня. Нехай змилуется над нами Бог Всемогутный, отпустивший нам грехи, доведи нас до життя вечного. Пане, смилуйся над нами, Пане, смилуйся над нами, Христе, смилуйся над нами, Христе, смилуйся над нами, Пане, смилуйся над нами, Пане, смилуйся над нами, хвала на вишенях Богу,
бярэшнася пі грахі свету, змілуйся над намі, які бярэшнася пі грахі свету, приймі маленні нашае, які святиш праворучниця, змілуйся над нами, бо тільки ти святий, тільки ти наш пан, тільки ти найвищий, Єсу Христе, з Духом Святим у хвалі, Бога Отця. Амен. Молимся. Просим Тебе, всемогутный Боже, нехай Твоя ласка повсюль іде перед нами, і нас супроводжає, каб ми завсёды охотно робили добрые учинки. Праз Пана нашего Єсуса Христа, Твоего Сына, який з Тобою живе і володарить у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Амен. Читання другої книги Володарства. У тыя дні пайшоў Нааман сірыец і акунуўся ў Ярдане 7 разоў паводле слова Елісея, чалавека Божага. І абнавілася цела ягонае, і стала як цела малога дзіцяці, і ачысцілася. Тады вярнуўся да чалавека Божага ён і ўсе, хто суправаджаў яго. Прыйшоў і стаў перад ім і сказаў: «Сапраўды я ведаю, што няма Бога на ўсёй зямлі, а толькі ў Ізраілі. Таму прымі дар ад слугі твайго». І адказаў Елісей: «Як жывы Пан, перад абліччам якога я стаю, не прыму». А той прымушаў яго ўзяць, але ён адмовіўся. І сказаў Нааман: «Калі не, то прашу, няхай слузе твайму дадуць столькі зямлі, колькі панясуць 2 мулы, бо не будзе больш слуга твой прыносіць усе спаленні і ахвяры іншым багам, апроч Пана». Гэта Слово Божие. Пан объявил народам избавление свое. Пан объявил народам избавление свое. Спявайте Пану новую песню, бо он учинил чуды, ему допомогла его правица и его святое плечо. Пан объявил народам избавление свое. Пан показал свое спавление перед очима народов, обвестил свою справедливость, вспомнив про свою верность и милосердность до дому Израиля. Пан объявил народам избавление свое. Убачили все межи земли избавление Бога нашего. Ускликай Пану вся земля, радуйтесь, спевайте и градайте. Пан объявил народам избавление свое. Читание другого послания святого апостола Павла до Тимофея. Умилованный, памятай про Иисуса Христа с поколения Давида
які воскрос з мертвых паводле Євангелія майго, за якое я церплю нядолю аж да кайданаў, нібы злачынца. Але Божага слова не зняволіш. Таму я ўсё вытрымліваю дзеля выбраных, каб і яны атрымалі збаўленне ў Езусе Хрысце з вечнаю славаю. Праўдзівае слова, калі мы разам з ім памерлі, то з ім і ажывём. Калі терпім, то разам з ім валадарыць будзем. Калі адрачэмся, і ён адрачэцца ад нас. Калі мы не верым, ён застаецца верным, бо самога сябе адрачыся не можна. Гэта Слова Божие. Аллилуйя, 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 аллилуйя. За ўсё дзякуйце, бо такая адносна вас Божая воля у Езусе Хрысце. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. И с Духом Твоим Читання Святого Євангелія паводле Луки. хвала Тебе, Пане. Jesús, калі ішоў у Єрусалім, праходзіў праз Самарыю і Галілею. І калі ён уваходзіў у адну вёску, сустрэлі яго 10 пракажоных, якія, стаўшы здалёк, моцным голасам казалі: «Езус, настаўнік, змілуйся над намі». Убачыўшы іх, ён сказаў ім: «Ідзіце, пакажыцеся святарам». А калі адышлі, яны ачысціліся. І адзін з іх, убачыўшы, што стаў аздароўлены, вярнуўся, моцным голасам праслаўляючы Бога, і упаўшы ніцма да ног ягоных, дзякаваў яму. А быў гэта самаранін. Тады Езус сказаў: «Ці не 10 было ачышчаных, дзе ж 9? Не знайшлося нікога, хто б вярнуўся аддаць славу Пана, акрамя гэтага чужынца». І сказаў яму: «Устань, ідзі, вера твая збавіла цябе». Гэта слова Пана. Хвала Тебе, Христе. Сядьце, калі ласка. Паважаныя, калі звернем сваю ўвагу на першы урывак з другой кнігі валадарстваў, гісторыю Наамана, сірыйца. Цікавая гэта гісторыя. Калі перачытаў так спакойна, дакладна, можа, без паспеху, з разважлівасцю, вось гэты ўрывак, гэта вообще увогуле цудоўнае такое, што напісана. Вось гэты чалавек, Нааман, які быў вельмі такі, не то што багаты, але прыбліжаны да сірыйскага караля, валадара, і сапраўды, які моцна цярпеў ад сваёй хваробы. І вось гэтая цэлая гісторыя гэтага Наамана, і тое, што яму, калі яны ваявалі з Ізраілем, узялі ў палон маладую дзяўчыну, якая служыла жонцы Наамана, была прыслугай для жонкі. Яна убачыла вось гісторыю свайго гаспадара і тое, што ён шмат церпіць, і яна сказала, што у Ізраілі вылечаць, ёсць прарок, які вылечыць вашага. Так верыла, што вось гэты прарок Елісей вельмі такі прарок Божы. І бачым гісторыя гэтага чалавека, які прыходзіць да караля ізраільскага. Кароль ізраільскі раздзірае свае шаты і гаворачы, што ён, чыжбы не ён, што ён Бог, што можа вылечыць з хваробы і вось гэтага камандуючага войскамі караля Сірыі. Але бачым, што прарок, пачуўшы, што кароль
разарваў свае шаты, кажа, каб прыслалі да яго Наамана. І Нааман прыходзіць да пророка Елисея. І пророк Елисей каже яму: ідзі, акуніся ў Ярдане 7 разоў. Бачым, як Нааман адразу, будучы чалавекам уладным, ганаровым, ганарыстым, можна так сказаць, адразу ускіпеў, што ён тут не выйшаў, што ён тут надо мною не пачаў там чытаць нейкія малітвы, заклінання, а толькі нават не то, што сам не выйшаў і сказаў: ідзі, акуніся, нават слугу свайго пророк Елисей выслаў, каб той сказаў яму: ідзі, акуніся. Сёння бы мы сказалі, учыніў непавагу светскай уладзе, можа так сказаць. Ці яшчэ што-небудзь, як павінен быў сам выйсці, сам пакланіцца і так далей. І яшчэ там начаць вось такія пэўныя абрады, пэўныя рытуалы. Але бачым далей гісторыі гэты Нааман ужо хацеў адысці, але слугі падышлі да яго, гаворыць. Ён яшчэ сказаў, што рэкі Дамаска больш пачотныя, чым нейкі там Ярдан такі. Вось. Але слугі падышлі, сказалі: слухай, калі б ён сказаў табе нешта зрабіць большае, чи не зрабіў бы ты, каб аздаравіцца. І вось тут самае цікавае такое здарэнне ў гэтай хваробе. Ёсць, паглядзіце, хвароба і ганарыстасць чалавека ў хваробе нават. А што ён мне зробіць, а што ён мне паможа? А чаму Бог на мяне паслаў вось такую? А што я Богу такое зрабіў? І пака чалавек будзе сваёю ганарыстасцю страдаць, памрэ у ганарыстасці сваёй, бо не хоча лячыцца. А лячэнне начинаецца з пакоры. А лячэнне начинаецца ад Бога, як кажуць. Можа, мы часамі забываемся пра гэта. Можа, нават да Бога прыходзім з прэтэнзіяй зразу, ці яшчэ з чым-небудзь. Да ўсіх з прэтэнзіяй, усе вінаватыя ў яго хваробе. Але бачым, гэты чалавек упакарыўся. Можа, з недаверам упакарыўся, але упакарыўся. Можам сказаць, знізашоў, як кажуць, сваей велічыны, хвалячыся пра рэкі Дамаску, да ракі, да Ярдана, якая лічылася так паследняй ракой. Ось пашоў, акунуўся і выздаравіў. І паглядзіце, вось гэтая пакора прывяла яго не толькі да аздараўлення, але і да веры. Ён сыскаў вялікую веру. Ён паверыў. І тут тоже цікавае такое здарэнне распачынаецца. Настолькі вера яго ўзрасла. Паглядзіце, ён прыйшоў, і прынёс вялікія дары. І глядзіце, тут далей што было. Вера выпрабоўваецца гэтага чалавека. Прыйшоў адудзячыць Елісею, кажа: возьми вось гэтыя дары, якія я з сабой прынёс. А прынёс шмат добра, шмат усяго прывёз. Елісей гаворыць: не возьму. Ён мною пагардзіў, што не ўзяў маіх дароў, што я прынёс яму. Так можна было. Але бачым пакору гэтага чалавека. Ён ужо больш, кажуць, не возбухаў, больш не ўзносіўся, не гаварыў, што вось як-то так, ты не можаш узяць мае дары, настойваў, я ж тут такі велькі. Але ён пакоры гэта прыняў. Бачым, але папрасіў нават, не толькі не настойліваў, што ён не прыняў і не быў, як бы так, агрэсіўна не адносіўся да прарока, але нават сам яшчэ раз звярнуўся да прарока з просьбаю. Нават две просьбы, там былі две такія цікавыя просьбы. Вельмі цікавыя просьбы. Паглядзіце, як чалавек паверыў. Гаворыць: можна
калі не, то прашу, няхай слузе твайму, паглядзіце, як гаварыць пачаў, дадуць столькі зямлі, колькі панясуць 2 мулы, бо не будзе больш слуга твой прыносіць усе спаленні і ахвяры іншым багам апроч пана. А цяпер навошта эта зямля яму была? Нема, кажа, вышэйша, нема багоў апроч Бога, які ёсць у Ізраілі, да? І бярэ зямлю з Ізраіля, нагружае 2 мулы, это такія жывёліны вялікія, якія нагружае іх, не іх там можа, нагружае воз, каб яны пацягнулі гэтыя мулы, вязе гэтую зямлю да сябе і на гэтай зямлі рассыпае, будуе алтар, каб не датыкаўся алтар Божы да той грэшнай зямлі, на якой ён жыве, дзе складаецца ахвяра багам. Паглядзіце, цікавае здарэнне, да? Ён завёз землю, на якой збудаваў, паставіў алтар Богу, і вось каб з зямлі Ізраіля зыходзіла слава Богу, і ён пакланяецца. І другая просьба, якую ён зрабіў, папрасі Бога прабачэння для мяне, бо калі мой гаспадар будзе заходзіць у сваю святыню свайго боства, каб аддаць яму паклон, я павінен у паклоне падаць руку майму гаспадару, падставіць руку, каб ён абапёрся на руку, і каб Бог не палічыў гэты паклон у святыні гэтага боства за грэх яму. Зразумелі, каб вось гэты паклон, бо ён паклоніцца, каб падаць руку гаспадару, каралю, які, абапёршыся, увойдзе ў святыню і аддасць паклон, каб вось гэты паклон не палічыў за грэх. Першае прыказанне, якое не май іншых багоў супраць мяне аднаго. Бачым, як вось навяртанне гэтага чалавека. У чым заключалася навяртанне гэтага чалавека? Першае, у пакору чалавек перад Богом прыняў, хоць можа не да канца свядома, вера. І далей практыка сваёй веры. Калі мы глянем, паважаныя, на тое, што сталася з гэтымі пракажоннымі, якімі сустрэўся Христос, насколькі мы ведаем, гэтыя пракажонныя было 10. І як даведаліся, 9 з іх было, як так сказаў Христос, сам засведчыў Христос, габрэі ізраільцяне, то есть з юдэі канкрэтна. Бо самаране гэта тоже, і галілейцы гэта тоже з народу ізраільскага, толькі яны ўжо не такія былі, як юдэі, чыстакроўныя габрэі, кажуць ізраільцяне. Бо юдэі вельмі моцна перасцерагаліся, каб браць толькі, напрыклад, жаніцца, замуж выходзіць толькі з аднаго народу. Там маглі жаніцца, ці замуж выходзіць таксама за язычнікаў. Вось, пагэтаму там такая трохи вера ўжо была перамешана. Але бачым, мы ведаем, бо Христос сказаў, толькі вярнуўся вось гэты самаранін. Хоць і мы бачым Нааман, ён тоже быў сірыец, ён не быў юдэем, які паверыў. Христос таксама сцвярджаў, што вось было шмат пракажоных у Ізраілі, але толькі Наамана сірыйца аздаравіў Елісей. Шмат было пракажоных, але вось ласка Божая прыйшла вось толькі на гэтага. І Христос вельмі часта дзівіўся веры тым, хто не былі з народу, з юдэйскага. І гаварыў, якая вялікая вера. Дык вось, тоже таксама гэтыя людзі, вроде бы, яны здалёк крычаць Езусу. І калі ён уваходзіў у адну вёску, сустрэлі яго 10, які стаўшы здалёк, бо яны не маглі прыблізіцца блізка з сувязі з хваробаю,
не могли приблизиться, бо іх маглі ўкамінаваць, то есть забіць камнямі. Настолькі строга было, гэта была заразная хвароба, якая перадавалася, і нават блізка гэтыя людзі, яны жылі паасобна, жылі ў спецыяльных рэзервуарах такіх, ім прыносілі яду, ставілі ў адпаведнае месца, дзе яны маглі браць родныя, блізкія, але не мелі ні з кім зносін ніякіх кантактаў. Хто б яны не былі, бацькі, маці, дзеці ці яшчэ хто. І вось бачым, што яны здалёк стаялі і моцным голасам казалі, бо крычалі, каб Езус пачуў, Езус, настаўнік, змілуйся над намі. Яны чулі пра Езуса, яны ведалі пра яго цуды, якія ён чыніў. Убачыўшы іх, ён сказаў ім: ідзіце, пакажыцеся святарам. Ось тоже цікавае такое. Ён сказаў: ідзіце, пакажыцеся. Ён не сказаў: вы ўжо здаровыя, ідзіце, пакажыцеся, але сказаў: ідзіце, пакажыцеся. Таксама выпрабоўвалася вера і пакора гэтых людзей. Бачым, як яны ўсе у пакоры адышлі. І калі адышлі, яны ачысціліся. І калі ўжо ішлі, яны ачысціліся. Яны ўбачылі па дарозе праз пэўны час, што прыйшла хвіліна здароўя для іх. То есть яны здаровыя. Вось тоже пакора таксама паказана, з якой пакорай вельмі часта мы сустракаем вось эту пакору перад Богам хворага чалавека. То есть як мы павінны не толькі ставіцца да кожнай сітуацыі жыццёвай, якая сустракае нас, але вось, бо гэтай кожная сітуацыя жыццёвая заўсёды звязана з Богам. Кожная, абсалютна, дарагія браты і сёстры. Не толькі хвароба, кожная сітуацыя. І бачым, ачысціліся. І адзін з іх, убачыўшы, што стаў здаровы, вярнуўся і моцным голасам праслаўляў Бога. Адзін з іх вярнуўся. Як Нааман сірыец прынёс шматлікія, моцны голас Наамана было вялікія дары. Ён як быў моўчкі, прыйшоў і прынёс вялікі дар удзячнасці Богу. Так гэты прыйшоў, не маючы дара, ён моцным голасам праслаўляў Бога. Гэта быў дар гэтага чалавека. І бачым, Езус сказаў яму: не знайшлося нікога, хто вярнуўся аддаць славу Пана, акрамя гэтага чужынца. Вера твая збавіла цябе. Бачым, яны ў пакоры паверылі на словы Езуса Хрыста, адышлі, але прыйшоў адзін і падзякаваў. Гэтая хвіліна вучыць нас, як мы павінны паводзіць сябе перад Богам. Нават у такія хвіліны цяжкія роспачы, што пакора перад Богам значыць вельмі многа, дарагія браты і сёстры. І гэтаму вучыць таксама Езус нас заўсёды пра сваё Евангеліе, што мы павінны дзякаваць Богу за ўсё, умець быць удзячнымі Богу за ўсё. Тады жыццё нашае, напэўна, пераменіцца. Хоць гэта вельмі непрыемна, страшна, асабліва цяжка, калі чалавек хварэе, каб падзякаваць Богу за ўсё, за той стан, у якім ён знаходзіцца. І гэта сапраўды вялікая пакора перад Богам і вялікая Божая ласка. Але, паважаныя, таксама дзякаваць Богу ў штодзённым жыцці. Гэта таксама прызнак пакоры перад Богам. Дзякаваць Богу за мужа, за жонку, за бацькоў, за дзяцей. Мы зараз, біскуп прапаноўвае нам асаблівым чынам маліцца за бацькоў нашых на працягу гэтага тыдня. Будзем маліцца за бацькоў, за жывых ці памерлых. Можа, за памерлых заўсёды лягчэй маліцца, хоць і за жывых таксама лёгка маліцца. Але бо за памерлых больш сентыменту у чалавека, успамнення, а за жывых это не толькі маліцца, але яшчэ нешта трэба учыніць, зрабіць жывым бацькам. Таксама бацькі павінны маліцца за дзяцей. Гэта тоже вельмі важна. Але калі мы звяртаемся з пакорай і любоўю да другога чалавека, у якім бы стане, хто б яны не былі, заўсёды ў нас адносіны будуць другія. Якая б сітуацыя не прыйшла ў наш дом, ці мы павінны жыць
у нармальнай сітуацыі, ці ў хваробе, нездарма, калі благаслаўляюць сужэнства, бяруць шлюб, як мы гаворыць, прымаюць шлюб, прысягу складаюць сужэнцы перад Богам, яны гавораць любоў, вернасць і сужэнская павага, уважэнне, а таксама задае пытанне святар, што вы павінны жыць у здароўі і хваробе ўсё сваё жыццё, аж да сканчэння, праз усё сваё жыццё аж да смерці, ці вы гатовыя, гаворыць, то есть працярпець усё, але нічога не будзе выцерплена чалавекам, калі не будзе пакоры перад Богам. І гэта самае асноўное. Вось сёння гэтаму вучыць нас чытанні біблійныя, і таксама бачым, вось, як можа чалавек паверыць без пакоры ў тое, што Христос уваскрос. Вось гэта святы апостол Павел схіляе пасланне да Тимофея. Як можна паверыць у валадаранне Христа, у воскресенне Христа без пакоры? Непакорны чалавек ніколі не паверыць. Ён будзе, як бы, ну так, магчыма, уваскрос там это. Але у пакоры, сколькі трэба пакоры, каб вось атрымаць гэтую веру. Поэтому стараемся, каб вось і Божая ласка, бо пакору тоже здабыць, павінна быць Божая ласка для кожнага з нас. Это можа адзін раз чалавек можа упакарыцца, але часамі трэба праяўляць пакору у цярпеннях кожны дзень. Кожны дзень гэта не так проста. Поэтому мы молим Божьей ласки, каб яна до нас пришла, каб Божья ласка наполнила нас, и Божья ласка нас вела праз усё наше жыццё. Амин. Вызнаем нашу веру, веру в одиного Бога, Отца Всемогутного, Да Иисуса Христа, нашего Збавца, який з'являється світлом світу, з надією знесем наші молитви. Ходи сюда, детки. Молимся за святы касцёл, каб у цяжкіх сітуацыях яго падтрымлівала вера ва ўскрослага Хрыста. Цябе просім. Молимся за біскупаў усяго свету, каб яны з адвагаю абаранялі годнасць кожнага чалавека. Цябе просім. Молимся за удзельнікаў руху жывога ружанца, каб разам з паннай Марыяй яны далучаліся да справы збаўлення свету. Цябе просім.
Молимся за наших добродеяў, каб добрый Бог одарыў іх сваім благословеннем. Тебе просим. Молимся за тых, хто мае праблемы з жыллём, каб з Божою дапамогою яны змаглі яе вырашаць. Тебе просим. Молимся за нас, сабраных у імя Пана, каб мы вучыліся перамагаць свой эгоизм и были готовы ахвярно служить іншим людям. Тебе просим. Прошу всемогутного Бога за ўсіх наших парафіянаў, патрэбных ласк, збаўлення, асабліва ласкі Божай у штодзённасці. І малюся пра заступніцтва айца Фабіяна сёння аб станоўчай вырашэнні справы для Віктара, для Андрэя таксама. Прашу таксама пра заступніцтва айца Фабіяна, супакоі, здароўя для дачкі Тацьяны. І прашу айца Фабіяна аб выздараўленні для Ілоны. Малюся таксама пра заступніцтва нашага айца за ўсіх людзей хворых, церпячых асабліва на невылечальныя з пункту бачання чалавека хваробы, бо перад Богам нічога немагчымага няма. Цябе просім. Малюся святло Духа Святога для людзей, для тых, ад каго залежыць спыненне войнаў. Акунаю сэрца Езуса, як я ўжо ўзгадаў, усіх людзей невылечальна хворых, просячы для іх здароўя, за людзей церпячых, несправядліва асуджаных. І малюся за нашых ахвярадаўцаў. Ласкі прашу благаслаўлення, мудрасці, у штодзённасці, у працы іхняй. Цябе просім. Пане Езу Хрысте, валадару сусвету, выслушай наши покорные молитвы, якія мы узносим до Цябе, і учини, каб усе народы цешыліся Твоим спокоем, які жывеш і валадарыш, праз усе векі вечныя. Амен. Стайце. Благословленный Ты, Пане Боже, благословленный Ты, Пане Боже, за свету, дякую Твоей щедрости, мы дремали хлеб, плод земли, працы рук людских, отверуем его Тебе, Тебе Дай познать нам волю Твою, Простаемницу Ты воды, Господи Христа, хочем жить по воле слов Твоих. Благословленный Ты, Пане Боже, за свету, дякую Твоей щедрости, мы дремали вино, плод виноградной лозы, працы рук людских, отверуем его Тебе, прими, Пане Боже, нас. Просим, дай нам ласку Твою, поможи нам до Тебе прийти. Хочем быть с Тобою небе разом, Твою величие, могутность вечно говорить. Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу и ахвяру принял Бог Отец Всемогутный. Ласкавый Боже, выслухай наши молитвы, прими дары, якія мы Тебе приносим, и праз уделу святой ахвяры. Доведи нас до хвалы вечной праз Христа Пана нашего. Аминь. Пан з вами. И с Духом Твоим. Угору серці. Усносим их до Пана. Подякуєм Пану Богу нашому. Володна и справедливо,
Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збагавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча всемагутны, вечны Божа, праз Христа, Пана нашага. Бо Ён з літасці да грэшнага чалавецтва нарадзіўся з Панны Марыі і праз сваю муку на крыжы вызваліў нас ад вечнага і смерці, а праз сваё з мёртвых паўстанне даў нам вечнае жыццё. Таму з анёламі, арханёламі, з усімі святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу, разам з імі склікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Сатан на вышинях, благословленный той, кто приходит у имя Пана. Сатан на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне, бо праз Сына Твайго Пана нашага Езуса Христа, дзейсною моцай Духа Святого Ты все оживляешь и освячаешь, и неспынно збираешь народ свой, каб ад усходу сонца до заходу складаў імені Твоему чистую ахвяру. Таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святого, праз Христа покорна молім Цябе, Пане. Асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целом и крывёю Сына Твайго нашага Пана Езуса Христа, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, благословіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і падзяку Табе складаючы, благословіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Это великая таямница веры. Смерть Твою, Пане Иису, признаем Твое воскресение и чакаем Твоего прыстя в хвале. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, таксама Яго цудоўнае воскресенне ў небаўшэсці, чакаючы ад другога прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пожадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёй Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным Духам у Христе. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з Найсвяцейшай Паннай Багародзіцай Марыі, са святым Юзафам яе абраннікам, са святымі апостоламі Тваімі і слаўнымі мучанікамі, святымі арханёламі Міхалам, Рафалам и Габриэлем, святым Казимиром и благословленным Айцом нашим Фабианом, и усімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяемся на Твою нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўлення. Будь ласкавым адцаваць у веры любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі са слугой Тваім папам нашым Львом XIV, біскупам нашым Юзафам, з усімі біскупамі, усім духавенствам,
и всем народом Тобою откупленным. Будь милостивый до просьбу в этой семье, якая по Твоей воле стоит перед Тобою. О добрый Отче, ласкаво з'єднай собою всіх рассеянных по свете детей Твоих, наших померлых братов и сестер и всех, кто власти Твоей дошел из этого свету, милостиво прими володарство Твое. Зе и мы сподеемся быть к образом зими завсюди радоваться Твоей хвале. Раз Христа Пана нашего, праз якого даруєш свет усялякими добротами. Раз Христа с Христом и у Христе, Тебе, Боже Отче, всемогутный в едности Духа Святого, уся пошана и хвала празу все веки и вечные. Амен. Памятаючи избавенные заповеди и Божьим наставлением навученные, осмеливаемся казать. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего щоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але спал нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усякого злого, дай ласкаво с упокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были завсёды вольны от греху и захованы от усяляка неспокою, чекали исполнения счастливой надеи, и прися збавши нашего Иисуса Христа. Бо Твое володарство и моц, и хвала навеки. Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам, просим, не зважая на грехи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, и дарить его супокоем и едностью, які живеш і володариш на віки вічні. Амен. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою, супокой с Тобою и с Духом Твоим. Супокой с Тобою, супокой с Тобою, супокой с Тобою. Это поєднання тіла і крові Пана нашого Єсуса Христа, нехай допоможе нам, приймаючим його, досягнути життя вічного. Який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами, Баранко Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами, Баранко Божий, який береш на себе грехи світу, одари нас упокоєм. Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу, благословлений, покликаний на вечеру ягоную. Пане, я не вартий, каб Ти увайшов до мене, але скажи тільки слово, и будь оздоровлена душа моя. Калі аб'явіцца Пан, мы будзем падобнымі да Яго, бо ўбачым Яго такім, якім ёсць.
Дивная хвала, могутність прийня, владара, что створив сусвіт, принизившийся пик, и остался для всех нас, такий малий, як овстий хліб. Погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, і принеси йому дар серця свого. Погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, і принеси йому дар серця свого. Скорися перед ним, пред Господом твоим, а он поднимет тебе, даришь ты все отдай, как целком нас принял, кто нам все себе дает. Погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, і принеси йому дар серця свого. Кожний день подає мне силы, песней славлю Его, бо со мной Ягоная милостью исполнится, я крочу с ним, Бог моя сила, я не один. Кожний день подає мне силы, песней славлю Его, бо со мной Ягоная милостью исполнится, я крочу с ним, Бог моя сила, я не один. Кожний день подає мне силы, песней славлю Его, бо со мной Ягоная милостью исполнится, я крочу с ним, Бог моя сила, я не один. Молимся. Милосердный Боже, Ты насыщаешь нас наисвятейшим телом и кровью Твоего Сына. Покорно Тебе просим, каб Ты дал нам уделу Твоим боским житті праз Христа Пана нашего. Амен. Святый Архангеле Михайле, бережи нас у змаганні. Будь нам обороною супрать спокусов и пастах злого духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог. А Ты, князю войска небесного, моцею Божою скинь у пекло сатану і інших злих духов, які на згубу душов. 14 кастрычніка ў аўторак у Беларусі адзначаецца Дзень маці. Будзем маліцца за нашых матуляў. Кожны дзень будзем дадаваць гэта ў інтэнцыі.
потом хіба за тыдзень дзень бацькі будзе. І вось гэта ты якога? 21-го. Ну і вось так памолімся вот ад мамы да таты, як кажуць. Гэты час за бацькоў нашых біскуп прапануе маліцца і за жывых, і за памерлых, поэтому гэта таксама наша такая вялікая ўдзячнасць. Вось памолімся за наших бацькоў. 15 кастрычніка серада ўспамін святой Тэрэсы ад Езуса, панны і доктара касцёла. 17 кастрычніка пятніца ўспамін святого Ігнацыя з Антыёхіі, біскупа і мучаніка. 18 кастрычніка субота свята святого Лукі Евангеліста. Кожны дзень на працягу кастрычніка мы молімся на святым ружанцы. У нашым касцёле ёсць малітва, распачынаецца 18 гадзіны вечарам для парафіі. І адна з гэтых інтэнцый аб супакою у свеце, так прасіў папа Леў XIV, а таксама молімся за бацькоў жывых і памерлых. Па заканчэнні святой імшы 18:30 ёсць святая імша. Запрашаю ў касцёл, калі хто мае магчымасць, не мае магчымасць, стараемся дома памаліцца на святым ружанцы. У нядзелю у нас святая імша, як заўсёды, у нашай парафіі, у нашым касцёле в 11 і 18. У наступную нядзелю, так як ксёндз Кірыл паедзе з пілігрымкаю ў Італію на юбілейны, на так называемый юбілей, гэта будзе так, сабралася вялікая пілігрымка з Беларусі, некалькі аўтобусаў, і там некалькі святароў паедуць, таксама ксёндз Кірыл паедзе, поэтому я застаюся адзін у парафіі. У Ацэдзе будзе імша ў 9 гадзін раніцы, у Новым Свержні будзе ў 13 імша, і ў Жацерава будзе ў 16 гадзін святая імша. Прашу таксама, каб прыносілі выпамінкі зараз, прыносьце раней, не адкладвайце на апошні дзень, бо ўжо ў апошні дзень, забыліся падаць, і давай нясуць у апошні дзень. Паважана, мы іх перапісваем акуратна, кожную запісачку перапісваем, каб магчымасць было добра і правільна прачытаць гэта ўсё, каб і мы молімся не толькі вось першага, другога, але таксама молімся на працягу месяца за ўсіх, за памерлых, каго успамінаем у нашых выпамінках. Вось, поэтому я вельмі вас прашу так загадзя прыносіць гэта ўсё. Аддаём запіскі і ахвяру, аддаём у ларок дзяжурным. У ларку ёсць малітоўнік за памерлых. Так называецца вечны адпачынак да ім пане, таксама іншая літаратура, календар на 26 год таксама. Я хочу таксама падзякаваць тым, хто прыносіў кветкі, каб упрыгожваць нашы алтары, прыносіць гэтыя букеты, вось прыгожыя хрызантэмы гэтыя ў такіх гаршочках. Яшчэ таксама гэта ёсць такая магчымасць. Дзякую усім, што гэта чыніце, і дзякую за вашу дапамогу гэтым. 25 кастрычніка ў Пінскай катэдральнай базыліцы адбудзецца галоўная урачыстасць, прысвечаная стагоддзю заснавання Пінскай дыяцэзіі. Пачатак 11 гадзіне. Мне, знаеце, асабіста пазваніў біскуп Антоній, запрасіў мяне, парафіян троху здзіўлены, конечно. Ну, я думаю, што ён помніць, што Стаўбцоўшчына – гэта яго родны раён, і тут многа жыве яго родных, блізкіх, паэтаму запрашаў, хто можа прыехаць, запрашаў, каб прыехалі. Яму, напэўна, будзе прыемна, ён заўсёды ўспамінае, хто дзе як, ці блізкія, ці задвор'е, не задвор'е, заброддзе там хто-небудзь, там ці вучыўся блізка, можа, каля той школы, там ці хадзіў блізка, каля дзеревной. Ёсць у нас арганізоўваецца паездка гэта, калі ласка, тоже ў кіёскі, хто хоча, можна зарганізаваць ці мікрааўтобус, ці нават калі не сабіраецца шмат людзей аўтобус. Гэта субота выпадае 25-го. І таксама хочу падзякаваць вам за вашыя ахвяраванні на патрэбы парафіі, асабліва за тыя, якія вы складаеце. Паважаныя, но мы сабіраем грошы на арган, хоць мне дапамаглі за граніцай разлічыцца за гэты арган, але я ўсё ж такі павінен
аддаць гэтыя сродкі. І мы ўжо шмат сабралі ўжо недзе каля, я разлічыўся, недзе каля 70 ўжо тысяч, а ўсіх трэба 110 на сённяшні дзень, это трошачкі яшчэ засталося. Поэтому дзякую вам, што вы стараецеся так прыносіць гэтыя ўсе ахвяраванні. Мы думаю, што крок за крокам разлічымся, і ў нас будзе прыгожы духавы арган у касцёле таксама. Это вельмі так, нават прыемна, і в касцёле так, это ўсё так, я так паглядзеў, там где-то там поставілі арганы, гэта так прыгожа, і гукі, і малітва таксама дае свой каларыт. Я хочу таксама падзякаваць шчыра тым, хто прыйшоў папрацаваць у нас, дзе стары касцёл. Мы зрабілі там скляпенне, то есть своды у падвальнай частцы капліцы. Падвальнай там велькі свод, такі велькі, знаеце, на ўсю гэтую, што выкапалі. І з цэглы зрабілі свод, ён вельмі прыгожа атрымаўся гэты свод. Трэба было пару тыдняў рабіць столькі рыштаванні, а потом гэта Валера там майстраваў таксама з месяц, калі не больш гэты свод. Разабралі рыштаванні, зрабілі парадак. На жаль, пару чалавек прыйшло дапамагчы гэта ўсё, але зрабілі парадак. Дзякую вам, што хто адгукнуўся. На будучыні таксама прашу, калі просіць ксёндз, то адгукніцеся, прыйдзіце, што будзе 2 чалавека, ці сколькі працаваць паўдня, чи больш, то іх прыйдзе чалавек 5-6, то можна зрабіць гэта ўсё за 1 гадзіну. Вось, і лягчэй гэта ўсё. Поэтому я ўдзячны тым, хто прыходзіць, няхай Пан Бог благаслаўляе. І ўдзячны за ваши ахвяраванні. Будзем старацца, каб наш касцёл станавіўся прыгажэйшым. Далей мы працы продолжаем і над нашим алтаром, працуем, і закупіў троху яшчэ гэтай пазалоты. Паша там стараецца таксама аддзельныя элементы. Знаете, вельмі цяжка, тут много розных майстроў над гэтым алтаром, поэтому сабраць іх у одну кучу, каб яны занималіся справаю, вельмі цяжка, скажу. Звоніш аднаму, добра, да, через тыдзень, а я забыўся, да, вось, і зноў прыпамінае, хоть ты запиши дзе-нибудь, говорю, так, это, я ж тоже забываюся, і вось, троху такая ситуація. Дзякую таксама за крыжы, якія устанавливаеце, вось, вельмі прыгожа атрымоўваецца, і ў Залуж'і, там, і ў Мархачоўшчыне крыж поставілі, і па Ворошилова, да, Ворошилова стараются, тоже крыш стоит. Есть еще у нас материал на крыше, але говорили, вот там за озером, вот этот микрорайончик, там у центре, каля мы домовились, что там 10 можно будет поставить. Есть еще материал на один крыш, пригожий ковалок железа, поэтому можно будет поставить. И на будучыню, конечно, просил бы новый старый свержень подклопотиться про крыш. Бо так, знаете, приезжаешь туда, где там посвятить, и что-то там бегаешь под магазин заўсёды. Да, и всюду там, глядишь, можно там, где живете, там не только старый свержень, например, и забыл, как это, и вот эти вёски Дрозды, как это, вот туда Пиратовки, что там есть магчымасць, ёсць вернікі, можна паставіць каля забора, дзе там жывуць вернікі, ўжо прыемней заехаць у вёску, што там каля крыжа праехаць. Ёсць такая магчымасць. І ў нашых мікрараёнах, у Столбцах, глядзіш, там вернікі жывуць, там раскіданыя па старым горадзе, па гэтай, чаму там можа быць крыж, там у тых раёнчыках тоже не такая вялікая такая справа, але ўжо так, і кажуць, Божае благаслаўленне асаблівае над гэтым месяцам ёсць. Дзякую шчыра, няхай Бог благаслаўляе, прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вами. Няхай вас благословить Бог Усемагутны, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в супокое Христа. Стал вечерний оборотца.
Божа, Ти прославляєш життєвий шлях вибраних слугаў Твоїх, які побожним євангельським життям і отданим служенням поширали сярод братов і сестер познання ім'я Твоего святого, обвящаючи Слово Твое і уділяючи святые сакраменти. Одари лаской хвали алтара слугу Твоего отця Фабіяна, заступника Стовпецького, який своєю опекою допомагає нам зрозуміти знаки володарства небесного на землі і обороняє нас і нашу Ойчину від нападку злого духа. Раз Христа, Пана нашого. Владарка и земли и неба, да Тебе святая вся потребит, у Тебя разрушанец, ликости чака.